У небе над Беларусю зноў неспакойна. Прынамсі, 4 шахеды ўначы заходзілі ў паветраную прастору нашай краіны, паведамляе беларускі гаён. Паводле маніторынгавай групы знішчальнікаў у неба не ўздымалі. Вы глядзіце аб'ектыў падсумавання галоўных навінаў дня. З вами Юлія Лабанова, вітаю і сёння ў выданні. Дзяржаўнае свята на ўгодкі апошняга падзелу Рэчы Паспалітай і новая праграма навучання. Бюро Медыа даведалася пра планы Расіі перапісаць гісторыю Беларусі. З'явіліся першыя падручнікі, які называюцца там «Гісторыя саюзнай дзяржавы», па якіх вучацца студэнты беларускіх і расійскіх вузаў. Журналісты нашай Нівы атрымалі доступ да засакрэчанай статыстыкі, датычнай экспарту калійных угнаенняў. Ці дзейнічаюць санкцыі? Экспорт зноў пайшоў. Гэта натуральная карціна. Пытанне ў тым, і на гэтае пытанне мала хто можа адказаць, колькі ім гэта каштавала. Неаказанне медычнай дапамогі і забарона прыняць душ. Што пагражае здароўю жанчын у турмах Беларусі? Найбольш вострымі праблемамі з'яўляюцца гэта забеспячэнне гінекалагічнай дапамогай, забеспячэнне тэрапеўтычнай дапамогай для жанчын. Ну і вельмі востра стаіць пытанне пра захаванне гігіены ў зняволенні. Зрабіць ліквідацыю Вялікага княства літоўскага дзяржаўным святам, падтрымаць Вадзіма Гігіна ў ягонай інтэрпрэтацыі гісторыі і прыбраць з медыйнага поля Ігара Марзулюка. Журналісты бюро Медыа сцвярджаюць, што атрымалі доступ да аналітычных лістоў Расійскага інстытуту стратэгічных даследаванняў. Установу ўзначальвае былы кіраўнік расійскай выведкі. Як Масква збіраецца ўмешвацца ў выкладанні гісторыі Беларусі і якую прапанову мае рэжым Лукашэнкі для нязгодных, Вітаў Ціўчык. Москва ведае лепш. Суседзі пастанавілі перапісаць нам гісторыю. Журналісты бюро Медыа апублікавалі дакументы з Расійскага інстытуту стратэгічных даследаванняў. А там нараканні, што ў Беларусі гісторыю выкладаюць інакш, чым у Расіі, а беларусаў выхоўваюць у антырасейскасці. Это працяг цалкам таго наратыва, чым зараз абгрунтоўваецца ўварванне Расіі ва Ўкраіну. Так жа сама яны глядзяць на Беларусь. Яны лічаць, што это проста частка іх вялізнай імперыі і гэтак далей. І гэта бачна ў гэтых дакументах. Расійскі інстытут стратэгічных даследаванняў узначальвае Міхаіл Фрадкоў, былы расійскі прэм'ер і былы кіраўнік расійскай выведкі. Адметна, што агулам маскоўскім аналітыкам падабаюцца гістарычныя ўстаноўкі ўзурпатара. Из корена был не только белорус, он жил и в Питере, и творил там. Але ёсць дэталі. Важна ўключаць гэтыя ідэі ў кантэкст расійскай гістарычнай палітыкі, у першую чаргу на падставе сфармуляваных прэзідэнтам Расіі паняццяў расійскага свету, краіны цывілізацыі і адзінага народу, у інтарэсах Расіі фармавання гістарычнай самасвядомасці беларусаў як прадстаўнікоў адной з расійцамі цывілізацыі, а не тых, хто жыве між усходам і захадам. Мы звязаліся з прэс-службай Расійскага інстытуту стратэгічных даследаванняў з просьбай пракаментаваць матэрыялы, апублікаваныя бюро Медыа. Знаете, к сожалению, мы не знакомы с этим материалом. Далей болей. Сярод прапановаў інстытуту прызначыць у Беларусі новае дзяржаўнае свята – Дзень еднасці, на гадавіну апошняга падзелу Рэчы Паспалітай і дэ-факта ліквідацыі нашай дзяржавы Вялікага княства літоўскага. Некаторыя з гэтых прапаноў ужо рэалізаваныя. Там, напрыклад, ішла размова пра тое, што давайце створым агульную камісію міждзяржаўную, якая будзе там абмяркоўваць, што напісана ў беларускіх падручніках, што можна пабачыць у беларускіх гістарычных экспазіцыях, і калі іх штосьці не задавальняе, то трэба гэта мяняць. На свой лад маскоўскі інстытут ацэньвае і прадстаўнікоў лукашэнкаўскай сістэмы. Гэтак Ігара Марзулюка крытыкуюць за, цытата, «радыкальна прапольскія погляды». Глубинный ответ. А Вадзіма Гігіна, наадварот, называюць узорам і прапаноўваюць спрыяць такім гісторыкам, даваць гранты, доступ у медыі да фінансавання. Зрэшты, рэжым Лукашэнкі і сам актыўна займаецца русіфікацыяй. Аднак тут ёсць парадокс. Расійскаму свету не патрэбная незалежная Беларусь, а значыць, у перспектыве і сам рэжым Лукашэнкі з ягонымі функцыянерамі. Яны не разумеюць, што Расія можа не толькі дапамагаць ім змагацца са сваім ідэалагічным ворагам, да?
я маю на увазі ворагам ідэалагічным для Лукашэнкі, да, яго сістэмы. А што гэтая Расія, якая дапамагае ім утрымацца тут на месцах у беларускай уладзе, сама іх і сажрэ. Наконт метадаў далёка хадзіць не трэба. Днямі блогер Мікіта Мелказёраў у гістарычным праекце «Загляне сонца» абазваў савецкага функцыянера. Пантелеймон Пономаренко был кавалкам лайна. Далей блогер раскрыў асобу кіраўніка савецкай Беларусі, які скардзіўся Сталіну на беларускую мову і пісаў даносы на Янку Купалу і Якуба Коласа. Гэта выклікала рэакцыю ў лукашэнкаўскім асяродку. Губазік прыгразіў ператрусамі ў родных блогера, а кіраўнік дзяржаўнага агенцтва Менск-навіны Кірыл Казакоў прапанаваў ні многа ні мала расстраляць Мікіту Мелказёрава без суда і следства. Гэта паказваюць то, што якая сістэма каштоўнасцяў, да? Все, хто не згодныя, расстраляць. Там вось вяртанне да гэтых былых савецкіх метадаў. Метады, што адпавядаюць расійскаму свету і яго разуменню, як змагацца з людзьмі, што свабодна распавядаюць гісторыю свайго народу. Вітаўт Ціўчык, Белсат. Нечаканыя вынікі гандляванняў на беларускай валютнай фондавай біржы. Пасля працяглага росту долар і еўра патаннелі. Долар на 2,5 копейкі, а еўра амаль на 6 копеек. Курс расійскага рубля вырас. У выніках гандляванняў на беларускай валютна-фондавай біржы 1 долар раўняецца 3 рублям 57 копейкам, 1 еўра 3 рублям 79 копейкам, а 100 расійскіх рублёў 3 рублям 29 копейкам. Да сёння курс долара рос кожнае гандляванне, пачынаючы з 11 лістапада. Агулам жа амерыканская валюта сёлета падаражэла больш як на 13%. Белстат цягам апошніх некалькіх гадоў не публікаваў статыстыкі датычнай экспарту калійных угнаенняў. Аднак калегам з выдання «Наша Ніва» удалося атрымаць звесткі з 2021 да 2023 года. Акурат на гэты час прыпала ўвядзенне санкцыяў супраць Беларуськалію. Як гэта адбілася на бадай самым прыбытковым прадпрыемстве Беларусі, Андрэй Сульжац. Упершыню за апошнія гады стала вядома, колькі краіна зарабляе на продажы калійных угнаенняў. Выданне «Наша Ніва» здабыло статыстыку датычную экспарту калію за апошнія 3 гады. Паводле статыстычных звестак, галіна моцна пацярпела пасля забароны на транзіт угнаенняў праз Літву ў 2022 годзе. Так, у параўнанні з дасанкцыйным 2021 годам аб'ём экспарту калію моцна прасеў у 2022. Аднак ужо ў 2023 пасля выпрацоўвання новага маршруту праз Расею экспорт часткова аднавіўся. Падобная сітуацыя і з эканамічнымі паказнікамі. Выручка пасля ўвядзення санкцыяў знізілася больш, чым на мільярд. А пасля пераарыентавання лагістычных шляхоў на Расею ў 2023 вырасла на паўмільярда. Пры гэтым сярэдняя цана за тону ў праблемным 2022 годзе была амаль удвая большая, чым у 2023. Объемы поставок калію паменшыліся на 22%. Калі мы кажам пра атрыманы доход ад поставак, то ён паменшыўся на 20%. Гэта азначае, што скарачаюцца доходы рэжыму Лукашэнкі. Таму рэжым Лукашэнкі пастаянна алармуе пра неабходнасць зняцця гэтых санкцый. Важна, што леташняя валавая выручка амаль на 2,5 мільярда няроўная прыбытку. На канчатковую суму ўплываюць сабекошт здабычы і транспартавання. Лагістыка падаражэла відавочна, бо весці стала далей, весці стала складаней. Магчыма, спатрэбіліся нейкія інвестыцыі там у нейкую інфраструктуру на месцы, там вось партова-лагістычную, умоўна кажучы, якую яны маглі несці самі, маглі несці сумесна з нейкімі расійскімі партнёрамі ці не расійскімі партнёрамі. У любым выпадку давялося дзяліцца. Раней незадаволенасць цаной на калій выказваў і сам Лукашенко. Ну что за бесценок почти по себестоимости, а то и ниже порой продавать этот продукт. Паводле нашай Нівы, з улікам зніжэння цаны і павелічэння сабекошту, Беларуськалій перастаў быць той суперрэнтабельнай арганізацыяй, якой ён быў да 2021 года. Колькі ім гэта каштавала і наколькі менш прыбытковым гэты бізнес стаў. Ён, відавочна, застаецца больш-менш прыбытковым, раз яны нешта робяць, раз яны працягваюць ім займацца, то бок нешта яны з гэтага маюць усё-ткі. Але, канешне, гэта ўжо не тыя грошы, якія былі раней, якія былі перад санкцыямі.
Як зазначае намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка, пад пытаннем і будучыня экспарту выкапняў. У 2024 годзе хутчэй за ўсё адбудзецца таксама памяншэнне доходаў ад экспарту калійных угнаенняў, нягледзячы на тое, што аб'ёмы могуць вырасці, таму што цана на калій таксама памяншаецца. Паводле нашай Нівы, выйсцем з сітуацыі можа стаць угода з Уралкаліем з мэтай зменшыць здабычу і штучна падняць цэны. Аднак расейцы праблемаў з лагістыкай не маюць. Да таго ж, летась Уралкалій спрацаваў з рэнтабельнасцю амаль 40%. Андрей Сульжыц, Белсат. Вы можаце з нашага тэлеграму. Дзеля гэтага дастаткова навесці камеру тэлефона на QR-код у левым верхнім куце экрану і перайсці па спасылцы. Калі вы не ў Беларусі, падпісвайцеся на канал і атрымлівайце першымі аператыўныя навіны. Да таго ж, цікавыя артыкулы і аналітыка на нашым сайце belsat.eu. Запрашаю наведаць, калі для вас гэта бяспечна. 50 спробаў парушыць беларуска-польскую мяжу за апошнія сотні зафіксавалі польскія памежнікі. Мігранты, ахвочыя нелегальна трапіць у еўразвяз з тэрыторыі Беларусі, кідалі ў памежнікаў камяні і галіны дрэваў ды пашкодзілі аўтамабіль польскай памежнай аховы. Тым часам польская памежная служба ў супрацы з памежнай службай Фінляндыі затрымала 5 асобаў, датычных да арганізацыі нелегальнай міграцыі ў еўразвяз праз Беларусь. Сярод затрыманых грамадзянін Іраку і 4 грамадзянаў Польшчы. Яны адказвалі за перавозку мігрантаў ад беларуска-польскай мяжы пад Варшаву, дзе іх чакаў ужо іншы транспарт у краіны заходняй Еўропы. 27 беларускіх добраахвотнікаў пераехалі ў Літву пасля службы ва ўкраіне. Аднак многія з іх сутыкнуліся з цяжкасцямі пры легалізацыі або працаўладкаванні. Гэта пацвярджае сітуацыя з былым ваяром палка Каліноўскага Васілём Верамейчыкам. З добраахвотнікаў ён трошкі адрозніваецца ад звычайнага палітэмігранта. Баявы досвед ён ідзе ў мінус. Гэта пужае краіны, у якіх мы знаходзімся. Мэты, матывацыя, што мы там рабілі, чаму паехалі. Трэба дасягнуць паразумення статуса добраахвотнікаў, што яны не ворагі, яны абаронцы рэгіёна, у тым ліку Польшчы, Літвы. Таму змена такого грамадскага меркавання, змена стаўлення да них – это першы крок. Ну і наступны – это, вядома, размову, патрабаванне да палітыкаў. Экс-ваяра палка Каліноўскага і сябра каардынацыйнай рады Васіля Верамейчыка 2 тыдні таму рэжыму Лукашэнкі выдалі ўлады В'етнаму. Дагэтуль Васіль спрабаваў легалізавацца ў Літве, але літоўская міграцыйная служба прызнала яго пагрозай нацыянальнай бяспецы і забараніла яму заезд у еўразвяз. Беларусы Літвы прапануюць уладам краіны перагледзець сваё стаўленне да беларускіх добраахвотнікаў і ўвогуле да ўсіх беларусаў, якія з палітычных прычынаў не могуць вярнуцца на радзіму. Праблемы з харчаваннем, псіхалагічны ціск, забарона прыняць душ як пакаранне, нястача лекаў і магчымасць прышчапіцца ад вірусных інфекцыяў. Арганізацыя «Дактары за праўду і справядлівасць» агучыла вынікі апытання былых палізняволеных у Беларусі жанчын пра парушэнне на ўсіх этапах утрымання за кратамі і немагчымасць падтрымаць здароўе ў няволі у наступным сюжэце. Пришла врач и через кормушку вот так просунула руку, говорит, поднимите майку. 20 суразмоўніц, 90 пытанняў у анкеце і больш за 15 гадзінаў відэа з былымі асуджанымі жанчынамі. Даследаванне «Жаночае здароўе» ў беларускай турме правяла праваабарончая установа «Дактары за праўду і справядлівасць» з дапамогай журналістаў і навукоўцаў. Высновы пра стан медычнай і псіхалагічнай дапамогі жанчынам у зняволенні прэзентавалі падчас канферэнцыі ў Вільні. Найбольш вострымі праблемамі з'яўляюцца гэта забеспячэнне гінекалагічнай дапамогай, забеспячэнне тэрапеўтычнай дапамогай для жанчын. Ну і вельмі востра стаіць пытанне пра захаванне гігіены ў зняволенні. Кепскую якасць медычнай дапамогі за кратамі адзначаюць усе апытаныя. Жанчыны праходзяць праз медагляд, але ён фармальны, а ўсе скаргі на здароўе ігнаруюцца. Толькі адной з 20 апытаных жанчын пасля агляду адразу паведамілі інфармацыю пра стан ейнага здароўя.
Сдаешь анализы, там как под копирку, у всех одинаковый гемоглобин 130. 10 человек пришло, анализы сдало, и у всех 10 человек 130 гемоглобин. Я, которая с анемией всю жизнь, у меня выше 115, гемоглобин никогда не поднимается. И зная это, они мне выдают анализы хорошие. Праблемы са здароўем з'яўляюцца ў зняволеных і праз умовы ўтрымання. Напрыклад, няма асобных камераў для тых, хто не паліць, няма дзённага асвятлення. У памяшканнях найчасцей вельмі вільготна, ежа і пітная вада кепскай якасці, а доступ да вузкіх спецыялістаў складаны. Так у Паліны Шарэнды-Панасюк у зняволенні развіўся хранічны панкрэатыт. Марыя Колеснікова 2 гады таму перанесла аперацыю і трапіла ў рэанімацыю. Люди, попавшие в нашей стране, независимо даже от того, по политической статье они пошли или не по политической, они уже лишаются нормальной медицинской помощи, которая гарантирована гражданам Республики Беларусь. То есть это уже проявление дискриминации. Плюс, если говорить про политзаключенных, то, к сожалению, мы видим, что специально лишение медицинской помощи используется как дополнительный рычаг давления на политзаключенных, либо на их родных. Даследаванне паказвае, што турэмная сістэма абсалютна не разлічаная на жанчын і асаблівасці іхнага арганізму. Таму зняволенне не спрыяе захаванню жаночага здароўя. Нават пазбаўленне магчымасці схадзіць у душ выкарыстоўваецца як дадатковае пакаранне. Зарплата на фабрике 20 рублей, 30 рублей. Ну ладно, сладенького, молочка нужна, овощи какие-то, фрукты, если они есть. Но тебе придется выбирать, либо ты купишь помидор с огурцом и сметаной, либо ты купишь себе прокладки, потому что до следующей передачи тебе полгода осталось. Праз адсутнасць належных умоваў у жанчын часта развіваюцца гінекалагічныя хваробы, але губляюць ва ўмовах зняволення не толькі здароўе. Теряются годы. То есть женщина теряет время, когда она может забеременеть, это или отсрочка, или в зависимости от срока, может быть, даже необратим. То есть это нарушение права на репродуктивное здоровье. Каб выправіць становішча, трэба ў першую чаргу перадаць турэмную медыцыну ў падпарадкаванне Міністэрства аховы здароўя, мяркуе Вольга Вялічка. Апроч таго, перагледзець для жанчын нормы утрымання і нормы санітарна-гігіенічнага забеспячэння. Трэцяе, што важна зрабіць, і это вялікая праблема, тое, што жанчыны, якія знаходзяцца ў зняволенні, яны не маюць доступаў да прафілактычных праграм, у тым ліку для прафілактычных праграм развіцця анкалагічных захворванняў. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» за кратамі застаюцца 163 палітзняволеныя жанчыны, а за 4 гады праваабаронцы зафіксавалі амаль 1500 палітычна матываваных крымінальных прысудаў у дачыненні жанчын. Рэальныя ж лічбы могуць быць значна большыя. Ірына Дарафейчук, Белсат. Прынамсі 19 замежных грамадзянаў асуджаныя ў Беларусы з фармулёўкаю за агентурную дзейнасць. Падлік гэтых крымінальных справаў з моманту пачатку вайны Расіі супраць Украіны вядзе праваабарончы цэнтр «Вясна». Паводле яго пад агентурную дзейнасць можна аднесці вельмі шырокае кола дзеянняў, у тым ліку перадаванне несакрэтных звестак. Вясноўцы праводзяць канкрэтныя прыклады. Загадчыцу ў маркетынгавай службы санаторыю «Беларусь» у літоўскім Друскіненкаі Алену Раману-Скіене пакаралі 6 гадамі пазбаўлення волі. Жанчыну абвінавацілі ў перадаванні літоўскім спецслужбам звестак пра пастаяльцаў, сярод якіх былі высокапастаўленыя беларускія чыноўнікі. Таксама ў агентурнай дзейнасці абвінавацілі грамадзянку Латвіі Аллу Сакаленку і грамадзяніна Польшчы Томаша Бярозу. Абаіх пакаралі 14 гадамі пазбаўлення волі. Некаторых з іх судзілі таксама і за шпіянаж. Усяго паводле гэтага артыкулу былі асуджаныя 4 замежнікі. Агулам тым 19 замежнікам, пра якіх вядома праваабаронцам, прызначылі 135 гадоў зняволення. Сярод іх грамадзяне Украіны, Літвы, Латвіі, Польшчы, Японіі, Нямецчыны. Прыхільнікі еўраінтэграцыі ў Грузіі зноў выйшлі на пратэст. Мітынгоўцы перакрылі рух на плошчы ля грузінскага парламенту і шэраг вуліцаў у Тбілісі. А журналісты зладзілі акцыю ў падтрыманні калегаў пацярпелых падчас разгону акцыі мінулай ноччу. Нагодай для пратэсту сталася прыпыненне грузінскім урадам крокаў на збліжэнне з еўрапейскім звязам. Што чакае Грузію і тамтэйшую беларускую дыяспару? Руслан Ігнатовіч. Перамовы пра ўваход Грузіі ў еўразвяз афіцыйна прыпыненыя.
Напярэдадні пра гэта заявіў прэм'ер Іраклі Кабахідзе. Мы мусім данесці да еўрапейскіх палітыкаў і бюракратаў, якім не хапае еўрапейскіх каштоўнасцяў, што яны мусяць узаемадзейнічаць з Грузіяй паважліва, а не шляхам шантажу ці знявагаў. Такая пастанова ўраду прывяла да пратэстаў. Мітынгоўцы сабраліся ля будынку парламенту, офіса кіраўнічай партыі «Грузінская мара» ды ў іншых пунктах па ўсёй краіне. Вядома, мы ведалі, што яны антыеўрапейскія, і ўсе іхныя папярэднія заявы былі пра гэта вельмі ясныя. Гэта прымушае нас пачувацца вельмі безнадзейна, але ў той жа час, мне здаецца, гэта робіць нас мацнейшымі. Сёння яны пастанавілі пакласці канец нашай гісторыі, усяму, чаго мы дабіліся за апошнія 30, а то і 100 гадоў. Яны проста пастанавілі сёння пакласці канец усяму, і мы не дазволім ім гэтага зрабіць. Мы больш гэтага не пацярпім. Сёння мусіць быць вызначана, хто мы і куды мы ідзем. Сілавікі разагналі акцыю пратэсту, выкарыстоўваючы спецсродкі. У МУЗ Грузіі заявілі, што пратэстоўцы, цытата, фізічна супрацьстаялі і абражалі словамі працаўнікоў паліцыі, а таксама кідалі ў іх розныя прадметы. Паводле афіцыйных звестак пацярпелі 32 паліцыянты. Сярод пацярпелых і журналісты. Траўмы рознай ступені цяжкасці атрымалі працаўнікі выдання «Публіка», тэлеканалу «Пірвэлі» і грузінскай службы «Радыё Свабода». Прэзідэнтка Грузіі Саламе Зорабішвілі асудзіла гвалт. Грузінскае грамадства, ў прынцыпе, разачарованы неўразвязам. Мы павінны казаць пра дадзеную сітуацыю, і гэта паказалі выбары гэтага года. То бок, выбаршчыкі грузінскай мары дакладна ведалі, што інтэграцыі з еўразвязам не будзе. І галоўнае, яны таксама вераць у прапаганду ўрада грузінскага, у тым, што праблема ў Брусэлі, а не ў Тбілісі. У няпростай сітуацыі апынулася беларуская дыяспара ў Грузіі. Шмат хто з беларусаў не можа легалізавацца, а некаторыя баяцца таго, што грузінскі ўрад узмоцніць супрацу з Крамлём, а значыць, з рэжымам Лукашэнкі. Ситуация белорусов ухудшается, особенно тех, кто как-то активен. Журналисты, политические, гражданские активисты, экологические активисты тоже могут пойти вслед в какой-то момент. То есть начинается это с политических активистов, журналистов, потом дальше идет. Поэтому такие риски существуют. Тым часам Міністэрства замежных справаў Польшы ўвяло асаблівыя захады для выдачы гуманітарных візаў грамадзянам Беларусі, хто жывуць у Грузіі. Паводле намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Паўла Латушкі, беларусы ў гэтай краіне змогуць падаць дакументы на польскую візу без легалізацыі перабывання ў Грузіі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Расія ўначы заатакавала ўкраіну з дапамогай беспілотнікаў і дронаў. У выніку пацярпела інфраструктура, аўтамабілі, прыватныя, шматкватэрныя дамы. Ёсць параненыя. Падрабязнасці абстрэлу, а таксама іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе. Агулам уначы Расія выпусціла па ўкраіне 132 беспілотнікі. ЗСУ рапартуе пра збіццё 88 з іх. У Дняпроўскім раёне Кіева з кепкамі БПЛА пашкоджаная дзіцячая клініка. Пацярпеў ахоўнік будынку. У Адэскай вобласці сама меней 7 асобаў атрымалі раненні. У дадатак расійскія войскі працягваюць абстрэл памежных вобласцяў Украіны. Пад удар трапілі тэрыторыі Чарнігаўскай, Сумскай і Харкаўскай вобласцяў. Без электраэнергіі заставаўся Херсон. Украіна ўначы атакавала Расію з дапамогай беспілотнікаў. Адной з цэляў сталася нафтабаза «Атлас» у Растоўскай вобласці, якая забяспечвае патрэбы расійскага войска. База ўжо трапляла пад удар сёлета ў жніўні. Цяперашнюю атаку па аб'екце пацвердзіў генеральны штаб ЗСУ. Больш за 130 загінулых у выніку наймацнейшых за апошнія гады баёў паміж паўстанцамі і войскамі Башара аль-Асада ў Сірыі. Некаторыя з сутыкненняў адбываюцца ў правінцыях Ідліб і Алепо. Згодна з ацэнкамі выдання «Більд», паспяховы наступ паўстанцаў, якія захапілі шэраг невялікіх населеных пунктаў, можа быць выкліканы вывадам з Сірыі расійскіх войскаў і найперш авиации. Серьезная военная такая наземная операция в Сирии России сейчас не нужна.
нужна. Может быть, Россия что-то отвлечет туда, перебросит, но ЧВК «Вагнер» вот в том виде, которым оно было, нет, и это проблематично, очень сложно оперативно действовать. Канфлікт у Сірыі разгарэўся ў 2011 годзе пасля таго, як прэзідэнт Башар аль-Асад здушыў антыўрадавыя пратэсты. У выніку ў баявыя дзеянні ўцягнуліся замежныя арміі некаторыя ісламісцкія групоўкі. У Аўстраліі забаранілі карыстанне сацыяльнымі сеткамі для асобаў маладзейшых за 16 гадоў. Такая забарона атрымала статус закону упершыню ў свеце. Адпаведны дакумент ухваліў парламент краіны, прычым абмеркаванне заняло ўсяго тыдзень. Цяпер платформы нясуць сацыяльную адказнасць за тое, каб бяспека нашых дзяцей была для іх прыярытэтам. Мы робім гэта, каб мамы і таты маглі мець дыялог сёння і ў будучыні. Мы на вашым баку. Такое наша паведамленне аўстралійскім бацькам. Тэхналагічныя гіганты мусяць выканаць захады, каб непаўналетнія карыстальнікі не мелі доступу да платформаў. За парушэнне кампаніям пагражаюць штрафамі да $32 мільёнаў з ЗША. Надзвычай вялікія зніжкі, а таксама ранні пачатак працы крамаў. Так выглядае чорная пятніца ў Злучаных Штатах. Прадаўцы выстаўляюць тавары з вялікімі зніжкамі, а пакупнікі займаюць чэргі яшчэ з ночы. Гэта такая традыцыя. Мы заўсёды ходзім на закупы ў чорную пятніцу. Часам мы не знаходзім патрэбных рэчаў, часам знаходзім. Але гэта больш падобна да сямейнай пасляабедзеннай сустрэчы. Чорная пятніца праходзіць цяпер не толькі ў ЗША, але ў розных краінах свету. Шмат дзе зніжкі на тавары даюцца цягам не аднаго дня, а цэлага тыдня. Ян Федарович, Белсат. Якія шансы дамагчыся адказнасці для рэжыму Лукашэнкі за створана ў Беларусі на пачатку поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны фільтрацыйны лагер для украінцаў? Глядзіце размову з юрыстам Народнага антыкрызіснага ўправлення Михаілам Кірылюком у праграме «Белсат Зум» ужо праз імгненне. У аб'ектыве гэта ўся інфармацыя. Дзякую спадарству, што былі з намі. Добрага вечара і да сустрэчаў.